Вітаю, шановное спадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Александр Лукашенко прыгразіў Москве вайной, калі Расія прымусіць Беларусь увайсці ў яе склад. Пра тое, што ў Расійскай Федэрацыі ёсць сілы, якія хацелі б далучэння Беларусі, Лукашенко распавяў расійскаму выданню «Известия». Вы меншыя, мы большыя. У нас эканоміка такая, сякая. Мы вам будзем дапамагаць і далей уступаць у склад Расіі. Так пытанне ставіць нельга. Гэта немагчыма і нельга рэалізаваць. Баюся нават сказаць, што гэта вайна. Старшыня праўладнай ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч заявіў, што будзе ўдзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах у наступным годзе. Палітык падкрэсліў, што ягоная партыя не прапусціла ніводнай выбарчай кампаніі з 1994 года. На прэзідэнцкіх выбарах 2020 года Олег Гайдукевіч таксама быў кандыдатам. Аднак пазней зняўся і заклікаў галасаваць за Лукашэнку. Сёмыя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі прызначаныя на 26 студзеня 2025 года. Напярэдадні пра сваё удзел абвясціў Александр Лукашенко. У еўразвязе адрэагавалі на прызначэнне выбараў у нашай краіне. Афіцыйны прадстаўнік еўрапейскай службы замежных дзеянняў Петер Стана заявіў выданню «Позірк», што умовы для правядзення свабодных і справядлівых выбараў у Беларусі адсутнічаюць. Прычыны, паводле Стана, масавыя рэпрэсіі, абмежаванні на ўдзел грамадзянаў у палітычных працэсах, задушэнне незалежных медыяў і маштабнае парушэнне правоў чалавека. Прадстаўнік ЕЗ таксама падкрэсліў, што рэжым Александра Лукашэнкі не прадставіў ніякіх прыкметаў таго, што плануе запрасіць місію БДІПЧ АБСЕ для назірання за так званымі выбарамі. Ніводная з рэальных апазіцыйных сілаў, відавочна, не будзе дапушчаная да ўдзелу, дадаў Петер Стана. Большасць украінцаў выступаюць за поўны разрыў дачыненняў з Беларуссю. Такі адказ сацыялагічнай службе Украінскага цэнтру Разумкова далі 68% апытаных. Супраць разрыву выступілі 19% рэспандэнтаў. Акрамя таго, Беларусь увайшла ў тройку краінаў, да якіх украінцы ставяцца найбольш негатыўна. Пра негатыўнае стаўленне да нашай краіны заявілі 84% удзельнікаў даследавання, больш толькі ў Ірану і Расіі. Апытанне было праведзенае сёлета ў верасні. Польскія вайскоўцы на мяжы з Беларуссю ўжываюць зброю ў сярэднім некалькі разоў на дзень. Аднак усе стрэлы папераджальныя. Пра гэта паведамляе выданне «Жэчпасполіта» са спасылкай на Міністэрства нацыянальнай абароны Польшчы. Агулам з пачатку года войскі выкарысталі зброю больш за 1600 разоў. Пры гэтым аператыўная група «Бяспечная Падляшша», якая падтрымлівае памежную ахову, не зафіксавала сёлета пацярпелых у выніку ўжывання зброі мігрантаў. Ужываем гумовыя кулі, якія не пранікаюць. Гэта выключная мера стрэл у кірунку чалавека. Але дзякуючы гэтаму, пасля некалькіх разоў прымянення гладкаствольнай зброі высветлілася, што самыя агрэсіўныя мігранты, калі бачаць, што салдаты ўзброеныя такой зброяй, не робяць спробу агрэсіі, і гэта эфектыўны фактар стрымлівання. Еўрапейскі звяз перасцярог Паўночную Карэю ад удзелу ў вайне Расіі супраць Украіны. Вярхоўны прадстаўнік ЕЗ у замежных справах і палітыцы бяспекі Жозеп Бурэль заявіў, што прыцягненне паўночна-карэйскіх салдатаў да ўдзелу ў гэтай вайне стане парушэннем статуту ААН з боку КНДР. Напярэдадні на палях саміту БРІКС у Казані Пуцін ускосна прызнаў, што спадарожнікавыя здымкі, якія ўказваюць на перакідванне паўночна-карэйскіх салдат у Расію для падрыхтоўкі іх да баявых дзеянняў супраць Украіны, цытата, нешта адлюстроўваюць. Паводле звестак Сеулу, у Расіі праходзяць падрыхтоўку да баявых дзеянняў каля 12 000 жаўнераў з КНДР. Прысутнасць паўночна-карэйскіх вайскоўцаў у Расіі пацвердзілі і ў НАТО. Украінская выведка паведаміла, што першыя іх падраздзяленні ўжо прыбылі ў Курскую вобласць. Пхеньян працягвае абвяргаць звесткі аб адпраўцы сваіх войскаў для ўдзелу ў вайне. Манголія парушыла ўласныя абавязальніцтвы, калі адмовілася арыштаваць на сваёй тэрыторыі Владзіміра Пуціна згодна з ордарам Міжнароднага крымінальнага суда. Пра гэта паведаміла палата папярэдняй вытворчасці гэтага органу. Цяпер справу разгледзіць асамблея дзяржаваў-удзельніц Рымскага статуту. У палаце папярэдняй вытворчасці падкрэслілі, што імунітэт кіраўніка дзяржавы не ёсць падставай для таго, каб ігнараваць ордар на арышт. Візіт у Манголію, краіну, якая падпісала Рымскі статут, Пуцін здзейсніў у верасні. Адмову арыштаваць Пуціна прадстаўнік мангольскага ўраду патлумачыў медыям энергетычнай залежнасцю Манголіі ад Расіі. Ордар на арышт Владзіміра Пуціна МКС выдаў у 2023 годзе.
2 месяцы да калядаў і новага года, час засцерагчыся ад прайдзісветаў. Следчы камітэт папярэджвае аб актывізацыі ў сеціве махляроў. Схема наступная. У соцсетках ствараецца старонка з рэкламай, вялікай колькасцю падпісчыкаў і недарагім таварам. Але пасля поўнай аплаты прадаўцы, а насамрэч ашуканцы, перастаюць выходзіць на сувязь. Так, у кастрычніку 2 мянчанкі знайшлі ў Інстаграм адну і тую ж старонку, дзе рэкламаваліся ялінкі. Фірма абяцала даставіць пакупку дадому праз некалькі дзён пасля поўнай перадаплаты. У дзень дастаўкі прадавец перастаў адказваць і выдаліў пасты з аб'явай. Жанчыны зразумелі, што іх падманулі і звярнуліся ў міліцыю. Мянчанкі згубілі больш за 1000 рублёў. Распачатая крымінальная справа. У Лондоне на аукцыёне Крысціс прадалі калекцыю твораў Марка Шагала. Самай дарагой стала карціна «Святая сям'я ў чырвоным» і «Каза ў зялёным». Яе прадалі за 163 800 еўраў. Пры гэтым прыблізная ацэнка кошту лота экспертамі аукцыённага дому складала ад 18 да 28 тысяч еўраў. У топ-3 самых дарагіх твораў гэтых гандляванняў увайшлі таксама карціны «Анёл з чырвонымі крыламі ў жоўтым небе» і «Успаміны пра вясну». Агулам апошні распродаж твораў мастака пад тэматычнай назвай «Паміж небам і зямлёй» складаўся з 72 працаў з калекцыі ягоных нашчадкаў. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы!